Ducha Świętego. Pan z wami. Witam serdecznie, drodzy bracia i siostry, z Nowym Годом, jak niektórzy кажуть, z Nowym Szczęściem. Дорогенькие, розпочинаємо гэты першы дзень, календарны дзень з Новага году, але перш за ўсё мы перажываем сёння ўрачыстасць Маці Божай, радзіцелькі, Маці Божай, якая нарадзіла сына пад гэтым тытулам. І просім на пачатку гэтага года цяпер у яе заступніцтва. Ненадарма касцёл ставіць у першы дзень Новага года Марыю, тая, якая заўсёды апекуецца, тая, якая заўсёды бароніць сваіх дзяцей, тая, которая заўсёды хавае па сваім плашчам. І вось у гэтай урачыстасць, дарагія браты і сёстры, мы будзем дзякаваць і прасіць Бога о патрэбных ласках для кожнага з нас на гэты Новы год. Ніхто з нас не ведае, як гэты год пройдзе, але перш за ўсё тут цяпер на гэтай святой мшы трэба адказаць Богу з даверам, папрасіць аб гэты давер, што я давяраю Табе, Божа. Не ведаю, што атрымаецца, не ведаю, што будзе у гэтым годзе, але прашу, каб Ты мне дапамог, каб Ты быў са мной праз весь гэты год і дарыў сваімі ласкамі. І таму сёння, дарагія браты і сёстры, калі ўсе цяпер святкуюць, вы тут знаходзіцеся, каб падзякаваць і папрасіць патрэбнай ласкі ў Пана Бога. Каб перажыць гэтую свяцейшую ахвяру, прадставім добраму Богу нашы інтэнцыі, просьбы, з якімі сёння прыходзім да Яго. Я буду падчас гэтай найсвяцейшай ахвяры маліцца аб ласцы здароўя, патрэбных ласках, Божа благаславенства, апекі найсвяцейшай Панны Марыі, для маліц Людмілы, просячы для яе найхутчэйшага выздараўлення і таксама патрэбных ласк, каб добры Бог яе благаславіў на кожны дзень. А цяпер перапросім Пана Бога за нашыя грахі. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, czynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, Zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuj nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie, Boże Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie, Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz rzekę świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz rzekę świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty przez dziewicze macierzyństwo Najświętszej Maryi Panny obdarzyłeś ludzi łaską wiecznego zbawienia. Spraw, abyśmy doznawali orędownictwa tej, przez które otrzymaliśmy Twojego Syna, dawcę życia wiecznego,
który z Tobą żyje i króla w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги Лічбу. Промовив пан до Мойсея, кажучи: «Скажу Аарону і синам Єгоним, так благословляю синов Ізраїля, кажучи: нехай благословляє тебе пан і оберігає тебе, нехай пан розперемінить своє обличчя над тобою і одурить тебе ласкою. Нехай пан скерив на тебе свой погляд і одурить тебе миром. І будуть закликати ім'я моє над сином Ізраїля, і я благословляю їх». Это Слово Божие. Нехай Бог милосердный смилуется над нами. Нехай Бог милосердный смилуется над нами. Нехай Бог смилуется над нами и благословит нас. Нехай засяет обличие Его над нами, как на земле мы спознали Его дорогу, между всеми народами Его избавление. Нехай Бог милосердный смилуется над нами. Нехай веселятся и радуются все племена. Вот и судишь народы по подле правды, и племенами на земле героев. Нехай Бог милосердный смилуется над нами. Нехай славят Тебе народы Божии, нехай славят Тебе все народы. Нехай Бог нас благословляет, нехай боятся Его все бежи земли. Нехай Бог милосердный смилуется над нами. Читання послання святого апостола Павла до Галатаў. Браты, калі надышла паўната часу, паслаў Бог Сына Свайго, народжанага ад жанчыны, падпарадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі усынаўленне. А паколькі вы сыны, Бог паслаў у вашае сэрцы Духа Сына Свайго, які усклікае «Абба, Ойча». Таму ты ўжо не раб, а сын. А калі сын, то і спадкаемца Божы. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Шмат разов промовлял колесте Бог на лицо наших глаз пророка. Укрытый обождений промовил над нас на Сына. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час пайшлі пастухі, спяшаючыся, і знайшлі Марыю, Юзефа і немаўля, якое ляжала ў яслях. А калі ўбачылі, расказалі тое, што было абвешчана ім пра гэта дзіцятка. І ўсе, хто чуў, дзівіліся таму, што расказвалі ім пастухі. А Марыя захоўвала ўсе гэты словы, разважаючы ў сэрцы сваім. І вярнуліся пастухі, праслаўляючы і хвалячы Бога за ўсё, што чулі і бачылі, так як ім было сказана. І калі мінула 8 дзён, каб абрэзаць дзіця, далі яму імя Езус, якое было названа анёлам перад яго зачаццем ва ўлоне. Гэта Слова Пана. Присядьте, коль ласка. Милованы Христе Пану, дорогие браты и сестры, сегодня вельми асаблівы дзень. Сегодня першы дзень Нового года. Для многих людей это дзень доўгага сну, цяжкай галавы, пустых вуліц і рэштаў учарашняга свята. А вы тут, дорогие браты и сестры, вы тут у касцёле.
І гэта ўжо нешта кажа пра вашае сэрца. Бо замест таго, каб пачаць Новы год без Бога, вы пачынаеце яго з малітвы. І невыпадкова Касцёл у першы дзень года дае нам не планы, не прагнозы, не спісы пастаноў, а свята Святой Богородицы Марыі. Мы пачынаем год не з календаря, а з маці. Не з пытання, што будзе, а з упэўненасці Бог ужо з намі. І паглядзіце, дарагія браты і сёстры, што не надарма гэта свята мы распачынаем з Марыяй, з нашай матуляй. Бо калі бацька прыходзіў злы, альбо крычаў, да каго бегала ты заўсёды дзіця? Да мамы, правда, да мамусі, прыбежаць, каб яна цябе абараніла. Бо дзіцё заўсёды будзе бегчы да мамусі, да мамы. І вось гэта таксама і тут, дарагія браты і сёстры. Перш за ўсё мы бежым да мамусі, каб таксама падзякаваць ёй і папрасіць. Бо паглядзіце, што Марыя заўсёды аб'яўляецца ў розных месцах нашага сусвету і заўсёды абяцае, заўсёды нам падказвае, што нам рабіць, каб далей не гневаць Бога. Калі вывучаўся яшчэ ў Польшы, таксама вельмі часта наведваў санктуарый Маці Божай Гічвалскай. І вось там заўсёды, калі дзе дзяўчыны, да якіх прыхадзіла Марыя, то яны заўсёды пытаюцца, што будзе далей, што будзе ў будучыні, што будзе з намі. І вось гэта пытанне таксама, дарагія браты і сёстры, можа гучаць у нашых сэрцах сёння. Божа, а што будзе ў гэтым 26-м годзе? Што нас будзе чакаць? Што будзе мяне чакаць? Што будзе чакаць маіх дзяцей, внукаў, праўнукаў? Што нас будзе чакаць, дарагія браты і сёстры? І Марыя заўсёды ім адказвала, гэтым двум дзяўчынкам: маліцеся на ружанцы. Але што будзе з намі? Маліцеся на ружанцы. Але што будзе з касцёлам? Маліцеся на ружанцы. А з нашым краем, з дзяржавай? Маліцеся на ружанцы. Гэта был адзін адказ Марыі: маліцеся на ружанцы. І таму, дарагія браты і сёстры, мы сёння таксама з даверам выходзім у гэты Новы год разам з Марыяй. Мы не ведаем, што адбудзецца, але мы павінны пачаць давяраць Богу. Што бы не адбылося, дрэннае ці добрае, усё гэта досвед нашага жыцця. Калісьці мой брат таксама задаў мне пытанне: калі б я мог бы нешта змяніць у сваім гэтым часе прашэдшым, так, то што мінула, што бы я змяніў? Я адказаў, што нічога. Бо ўсе гэтыя мае памылкі жыцця зрабілі мяне тым, кім з'яўляюся я сёння. Таму, дарагія браты і сёстры, кожны досвед, які мы атрымаем праз гэты ўвесь год, гэта таксама ваш досвед. Ці негатыўны, ці пазітыўны. Гэта ваш досвед. Праз гэта вы становіцеся новымі людзьмі. І таму, дарагія браты і сёстры, Марыя – гэта не проста прыгожы вобраз Бэтлеема. Яна тая, якая трымала Бога на сваіх руках. Гэта значыць, што Бог даверыў сябе чалавеку. І калі Бог даверыўся Марыі, то сёння Ён хоча даверыцца і нам. З усімі нашымі страхамі, слабасцямі, невызначнасцю, з тым, што ў нас не атрымалася ў мінулым годзе. Сёння Евангелія таксама, дарагія браты і сёстры, нагадвае нам яшчэ адну важную рэч. Гэта імя Езуса. Бо сёння Марыя ідзе разам з Юзефам, каб абрэзаць Езуса, так, сваё дзіцятка. Гэта была традыцыя габрэйская. І вось тады надавалася імя дзіцятку. Надалася імя Езус, што азначае «Бог збаўляе». І вось паглядзіце, гэта імя канкрэтна адлюстроўвае тайну Святой Тройцы. То мы ведаем, што Бог, імя Бога – это ёсць, які ёсць. Это не Бог, які быў, які будзе, а ёсць цяпер. І сёння таксама імя Езуса азначае для нас: Бог сёння цябе збаўляе. Не збавіў, не збаўляць будзе, а збаўляе цябе сёння. Сёння прыходзіць Бог да цябе. А Бог збаўляе цяпер, і з гэтым імем мы ўходзім у гэты Новы год. Мы не ведаем, што нас чакае. Мы не ведаем, які будзе гэты год, лёгкі ці цяжкі, радасны ці поўны выпрабаванняў. Але мы дакладна ведаем адно: мы ідзем у невядомае, ніколі не ідзем мы самі. Побач з намі Езус, побач з намі, з Езусам яго і маці Марыя. Сёння таксама, дарагія браты і сёстры, гэта дзень малітвы аб
супакоі, аб міры. І ў Евангеліі, дарагія браты і сёстры, гэта таксама адчуваецца, што сённяшні дзень, як мы ведаем, шмат ідзе войн па ўсім свеце. І мір пачынаецца, дарагія браты і сёстры, перш за ўсё у нашым сэрцу. Бо трэба гэты супакой сперва зрабіць у маей сям'і, пазней выходзіць да іншага чалавека. Калі ў мяне не будзе супакою ў маім сэрцы, у маёй сям'і, то я не магу гэтым супакою казаць іншаму чалавеку. І таму мы сёння павінны маліцца, дарагія браты і сёстры, і прасіць Найсвяцейшую Панну Марыю, каб запанавала гэты супакой у ўсім свеце, каб скончыліся гэтыя войны, каб добры Бог прабачыў тым людзям, якія да гэтага дакрануліся. Бог з'яўляецца супакоем. Калі ў сэрцу ёсць давер, там з'яўляецца надзея. Калі ў сэрцу ёсць Марыя, якая вядзе да Езуса, там з'яўляецца сапраўдны мір. І ведаеце, дарагія браты і сёстры, адкуль столькі зла? Ці можна сказаць, і Бог такі дрэнны, што Ён стварыў гэтае зло, што чалавек грашыць, што чалавек з'яўляецца злым? Не, Бог не сатварыў зло. Гэта было бы памылкова. Бо Бог з'яўляецца любоўю, Бог з'яўляецца добром. Толькі, калі я на катэхезе разважаў таксама з моладдзю заўсёды, я ім казаў, адкуль з'явілася зло. Гэта як прынцып у фізіцы. Калі б я вам задаў бы сёння пытанне, ці існуе свет, вот як цяпер свеціцца, прабачце, ці існуе цемнота, так, кожны бы адказаў бы, так, калі мы заходзім у цёмную комнату, то есть там темно, мы не можем ничего видеть. А сапраўды цемнота не існуе. Темнота — это брак, это отсутствие света. Каждая темнота — это отсутствие света. Так само ці існуе холод. Кожны скажа, не ксёндз выйдзе з касцёла, паглядзіць, ці існуе холод. Не, і холод таксама не існуе. Это отсутствие тепла. І таксама і тут, дарагія браты і сёстры. Зло — гэта отсутствие добра, калі яго няма. Калі мы забіраем любоў, калі мы забіраем гэта добро, тады прыходзіць зло, тады прыходзіць гэты момант зла, негатыва. Дарагія браты і сёстры, няхай гэты Новы год будзе не ідэалам, але благаславенствам. Няхай у ім будзе не толькі поспехі, але Божая прысутнасць. Няхай мы часцей памятаем, што Бог не абяцаў нам лёгкага жыцця, не абяцаў, што ніколі але абяцае нам, што ніколі нас не пакіне. І таму сёння першы дзень года скажам Богу простае дзякуй за тое, што мы жывем, за тое, што мы тут, за тое, што, нягледзячы на ўсё, пачынаем гэты год разам з ім. Няхай Святая Богородица накрые нас сваім бясчотным апекай. Няхай імя Езуса будзе нашай надзеяй, а Новы год — дарогай, па якой мы пойдзем толькі і выключна разам з Богом. Амен. Wyznajmy naszą wiarę, wierzę w jednego Boga. Światły ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawę Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas, pod Poncjuszem Piłatem, został męczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jako znajmie Pismo, i wstąpił do nieba po prawicy Ojca. Powtórnie przyjdzie w chwale, sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Żywiciela, który od Ojca jest, z którego pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski
Бога, який про свого Сина, народженого з Марії, став одним з нас, узнесем про заступництво Богородицы, супольной молитвы и просьбы. Молимся за пасторов Костела, как дорученное им задание, яны виконували з вірою, як вярностью Тебе просим. Молимся за наш народ, как заступництво Божией Маті, аховувала нас от всього злога і умацовувала у житті згодним з Євангелієм Тебе просим. Молимся за усіх маці, как их ахвярную працу заўсёды цанили и поважали Тебе просим. Молимся за усіх дзяцей, каб яны былі паслухмяныя сваім бацькам і ўзрасталі ў веры Тебе просим. Молимся за тых, для каго Новы год пачаўся са смутку і цярпення, каб яны атрымалі палёгку, сцяшэнне Тебе просим. Молимся інтенції Святої Мше, власти здоров'я, потребних ласк, Божого благословенства, пеки на святейшей Панны Марії, для малиц Людмилы, просячи доброго Бога, каб дав їй ласку здоров'я і найшибшого вертання та здоров'я для її. Тебе просим. Молимся за нас, тут собраних, каб у наших сім'ях панували спокій і згода. Тебе просим. Дякуємо Тобі, Пані, за надію, яку нам дає заступництво Святої Богородиці Марії. Навчи нас брати приклад з її у нашому щоденному житті, праз Христа, Пана нашого. Siebie moją i waszą ofiarę przybogocisz Wszechmogący. Ofiary z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła święty. Boże, Ty jesteś źródłem wszelkiego dobra i Ty je doprowadzasz do pełnego rozwoju. W uroczystość świętej Bożej Rodzicielki dzięki Ci składamy za początek naszego zbawienia i prosimy, abyśmy z radością zebrali Jego owoce przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, i abyśmy Ciebie wielbili, błogosławili, wysławiali, obchodząc uroczystość Najświętszej Maryi Panny, Rodzicielki, zawsze Dziewicy. Ona za sprawą Ducha Świętego poczęła jednorodzonego Syna Twojego i zachowując chwałę dziewictwa, wydała światu przedwieczną światłość naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój Majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień, który Najświętsza Maryja Dziewica wydała na świat Zbawiciela. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże.
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedźcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, które za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczy nas wszystkich, przemijających ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości, prosimy Cię. Zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, z świętym Józefem jej oblubieńcem, z świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi. Dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziem, byśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. I jest Królestwo. Panie Jezu Chryste, przy Twoim narodzeniu aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij Jego pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Boże,
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, aby przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Módlmy się. Boże, w uroczystość Najświętszej Maryi Panny, Rodzicielki Twojego Syna i Matki Kościoła, z radością przyjęliśmy Najświętszy Sakrament. Spraw prosimy, aby pomógł nam osiągnąć życie wieczne przez Chrystusa Pana naszego. Panie Jezu, nastawienistym Twojej Matki Maryi, która rodziła Cię z miłością, oraz nastawienistym świętego Józefa, człowieka zawieszenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu, proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty samo przeznaczyłeś. Дякую, великие дорогие браты и сестры, за дар супольной молитвы. Вельми тешуся, что вас бачу. На весь гэты год, дорогие браты и сестры, як я уже казал, ніхто з нас не ведае, што адбудзецца, але ідзем з даверам. Бо гэты год вы распачалі з Богом. Няхай гэты добры Бог вам праз весь гэты год таксама будзе вам дапамагаць і адорваць сваімі патрэбнымі ласкамі. Таму на сённяшні вечар, но весь гэты год прыміце цяпер Божае благословенство. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.